Да апошняй ініцыятывы уладаў у Беларусі. Што яны там вот новае прапановваюць, хімічаць, што? Можа, там все класна? Ну, яна не такая ж апошняя. Гэта пастанова дзейнічае ўжо 3 гады, і просто зараз яна так актывізавалася. Так? У чым сутнасць? Сутнасць у тым, ну, уявіце ў сябе, вы жывеце ў Беларусі, у вас пенсія 1000 рублёў. Зараз яна трохі вышэйшая, 1100, но видите, што 1000. І вам прапануецца, раз вы працуеце, то давайте вы не будете, напрыклад, нейкі час, 2 месяцы, напрыклад, год, вы не будете атрымліваць гэтую пенсію, а за гэта у наступныя гады ваша пенсія будзе большая. Будзе большая на колькі? Ну, у гэтым выпадку, калі мерыць сярэднімі велічынамі, яна будзе большая на 180 рублёў. То бок, ці сёння вы атрымліваеце пенсію, як яна ідзе, ці вы адмаўляецеся, напрыклад, на год, і далей яна у вас на 180 рублей большая, што значна, конечно, для беларускіх пенсіянераў. Вось такая прапанова. Давайте палічым вместе. Вы адмаўляецеся ад 12 000 рублёў, і яны будуць вам далей выплачвацца і значна большым памеры. Але ёсць, конечно, інфляцыя. Беларуская інфляцыя зараз каля, ну, афіцыйна каля 6%, насамрэч яна, нашы гледачы могуць самі палічыць, сколькі яна, і вы страчваеце тое, што вы атрымліваеце завтра, значна менш на інфляцыю, чым тое, што вы атрымліваеце сёння. Ну і па-другое, есть агульны недавер беларускай дзяржаве. Таму што, как бы, ну, мы ведаем, колькі разоў беларуская дзяржава кінула Беларусь. Але сэнс у тым, што я не... Так, ці зразумела, я растлумачыў, як гэта выглядае. Так. Ну, што развадзілава атрымліваецца. Ну, вы знаете, вы ведаеце, калі б гэта было у некай стабільнай краіне, то было бы ўсё зразумела, і нашыя грамадзяне, нашыя суайчыннікі, беларусы, не дурныя людзі. І таму гэтая прапанова дзейнічае ўжо вось колькі гадоў. У нас прыкладна 400 000 пенсіянераў, які працуюць. Агульная колькасць 2 400 000, а 400 000 з іх працуюць. Ім было гэта прапанавана, і пагадзіліся толькі 13%. О! 87% сказалі не. Стойте, 87%? Не 84, 87. Сказалі не, давайте грошы сёння, мы самі пакладзем іх на дэпазіты, укладзем, калі гэта, ну не з пенсіі, канешне, укладзем, напрыклад, у нерухомасць, купім даляры ці еўра пакладзем кудысьці, але не будзем гуляць... Рэшты пажывем сёння, колькі таго жыцця засталося? Конечно, працягласці жыцця. Што наконт працягласці жыцця? Ну, колькі можна папрацаваць, каб шчасліва памерці, выбачаюся за такія словы, пенсіянерам з падвышанай пенсіяй? Альбо не дачакацца гэтай ж самай пенсіі. Ну, конечно, у нас гэта галоўная праблема, таму што мы ведаем, што сёння пенсійны ўзрост у Беларусі 63 гады для мужчыны, 58 гадоў для жанчыны. Калі ты глядзіш на лічбы прагназаваныя, некая, как бы, працягласць жыцця, яны выглядаюць больш-менш прыстойна, каля 74 гадоў. Агулам, у тым ліку, для мужчын яна трохі меншая, але таксама выглядае, але гэта не лічба, колькі у якім узросце сёння паміраюць мужчыны. 64 там? Ну, зараз трохі больш за 64, але гэта азначае, што гэта сярэдняя па бальніцы. Мужчыны ў вёске, но вы не сустрэнеце пенсіянера, амаль не сустрэнеце, таму што яны паміраюць у 57-58 гадоў у вёскі. У Магілёўскай вобласці таксама паміраюць раней. І таму вось гэтая працягласць жыцця для мужчыны на пенсіі, напэўна, яна будзе там 3-4 гады. Но гэта азначае, што адмаўляцца ад сённяшняй пенсіі, каб памерці з прапанаванай добрай пенсіі, але якой ты не карыстаешся, ну, напэўна, гэта так себе гульня. І я б тут звярнуў увагу на адны абставін. Глядзіце, у нас зараз працуе салідарная сістэма пенсійная. Гэта азначае, што тыя людзі, якія сёння працуюць, аплачваюць пенсію тым, хто працаваў. Напрыклад, праз некалькі гадоў вы будете працаваць, а я буду сядзець на вашым закорку. Не трымаю. І гэтак працуе. То бок у нас няма некага пенсійнага фонда, дзе назапашаны сродкі, яны выплачваюцца. Не, там грошы праходзяць так, наскрозь, яшчэ не хапае. У іншых краінах есть накапляльная сістэма пенсій. У чым розніца? У тым, што ў Беларусі пенсіі згараюць. То бок, калі я бы накапіў гэтыя грошы, назапашваў на рахунку, то я бы мог даць дзецям, внукам. А ў Беларусі памёр чалавек, і няма ніякай пенсіі, ад яго как бы не засталося ні для дзяцей, ні для внукаў. Палёгка для пенсійнага фонду. Так, канешне. І таму вось гэта розніца такая, вельмі важная. А вось у якім стане цяпер вось гэта пенсійная сістэма ў Беларусі? Як яна ўвогуле выглядае? І вось самае важнае пытанне, ці стае гэтых грошай дзяржаве, каб забяспечыць такую колькасць пенсіянераў? Наколькі гэта груз вялікі? Па-першае, я б хацеў звярнуць увагу нашых гледачэй на тое, што сёння ўсіх галоўная лічба.
галоўная лічба не пра пенсійны фонд адразу, а пра стан сам. Мінімальная пенсія, по мнению, по тому, як лічыць Міжнародная арганізацыя працы, павінна быць 40% ад сярэдняга заробка. Гэта мінімум, каб чалавек не адчуваў сябе жабраком, выхадзя на пенсію. У Беларусі яна 37%. То бок яна менш, чым усталявана для вось такого мінімальнай пенсіі. У Еўропе, сярэднім па Еўропе 58% вы можете параўнаць разніцу 37 і 58. Ёсць краіны, дзе пенсія амаль роўная заробку. Гэта будзе Нідерланды, гэта будзе Італія, таму галоўная праблема вось гэта. У нас вельмі малая пенсія. І далей яна будзе яшчэ менш. Стае ці не стае грошай, агульны памер вось гэтага пенсійнага фонда 34 мільярда рублёў. Канешне, рублёў 80% з яго ідзе на пенсіі. Зараз на гэты год запланаваны дэфіцыт у 2 мільярда. То бок ён будзе з бюджэта, з іншых крыніц, будзе забраны і адданы туды в пенсійны фонд. І далей будзе толькі горш. Чаму будзе толькі горш? Таму што 20-30 гадоў таму суадносіны пенсіянераў і працуючых было 30 до 100. Зараз гэта лічба уже 43 до 100. Праз 25 гадоў будзе катастрофа 60 пенсіянераў на 100 працуючых. То бок няма ніякай такой перспектывы. Сёння 37%, але мы папрацуем, і будзе 45%, 50%. Не будзе, таму што далей будзе толькі горш. Горш і горш. Александр, еще такое питание, ну, якби, это оптимистичная размова для ранка. Не уникальная ситуация белорусская, во всем свете старее насельніцтва, многие краіны сутыкаюцца з гэтай праблемай, і у тым ліку у многіх краінах ёсць такая захада, як падвышэнне пенсійнага веку. Это не такое, што ў Беларусі вось прыдумалі. Між тым, у Беларусі таксама перыядычна гавораць пра тое, што яшчэ падвышаць. Наколькі ёсць патэнцыял для такого падвышэння у беларускім грамадстве, у беларускай эканоміцы, магчыма, як выглядае? Ну, мы с вами пазначылі, якая ёсць праблема. Праблема ў тым, што далей будзе недахоп грошай для пенсій. Ён відавочны, няма ніякіх такіх, ведаеце, магічных такіх вось захадаў, каб ён быў рэалізаваны, ну, неяк зняты. Якія ёсць магчымасці? Ну, першая галоўная магчымасць, якую мы праехалі ўжэ гадоў 10 таму, рэформа цалкам пенсійнай сістэмы, пераход да часткова накапляльнай, каб гэта не было такім цяжарам на беларускай эканоміцы. Влады не ідуць ні на какую рэформу, яны лічаць, што гэта, канешне, будзе дорага, і гэта заўсёды няма часу на гэту рэформу. Застаецца толькі два выхады. Ці ты больш грузіш эканоміку, то бок робіш большымі пенсійныя адлічэння, а гэта азначае яшчэ больш прыціскаць эканоміку. Яна і зараз как бы в таком стагнуючым стане, але гэта будзе ціск. Ці падвышаць пенсійны ўзрост. Ці пойдуць улады на наступныя 5 гадоў на падвышэнне пенсійнага ўзросту, размовы, конечно, аб гэтым ідуць. Гэта не сакрэт, што пенсійны фонд у нас ось 2 мільярда ў гэтым годзе, 37% толькі пенсія ад сярэдняга заробку, што вельмі і вельмі мала, што з гэтым трэба што-то рабіць. Ці ёсць гатовыя рашэння? Думаю, што нет, але вось падвышэнне пенсійнага ўзросту, яны скажуць о том, што паглядзіце, як там у іншых краінах, як у Італіі, дзе людзі жывуць па 85 гадоў, пенсійны ўзрост вышэйшы, ці ў Японіі, дзе найбольш доўга жывуць людзі з усіх краін. 87, так, там будзе 70 ці 70 з чымсьці пенсійны ўзрост. Яны спашлюцца на гэтыя краіны, скажуць, ну давайте у нас падымаць да ўзроўня, які будзе вышэйшы за ўзровень, калі паміраюць мужчыны. Могуць. Ці ёсць дакладныя звесткі? Дакладных звестак пакуль няма. Александр, а можа ёсць усё ж такі сэнс усе гэтыя грошы з пенсійныя чалавеку просто ўзяць і пакласці на депазіт. І вось чакаць, пакуль гэта ўсё будзе павялічваць, а потым домік на Канарах сабе кожны беларус купіць, а? Слухайте, калі беларускі грамадзянин мог самастойна распараджацца гэтымі грашыма, калі б ён калі пачаў работаць, не аддаваў бы дзяржаве 35%, а беларусы не ведаюць, што з іх заробка 35% ідзе менавіта туды. Калі б яму давалі гэтыя грошы, я ўпэўнены, што ён прыдумаў бы, што з імі зрабіць, купіць домік у іпатэку на Канарах, ці пакласці іх у нейкі валютны фонд, ці інвеставаць у нейкія акцыі і далей. Магчыма, гэта было б рызыкоўна, але я ўпэўнены, што чалавек бы сам сваімі грашыма распарадзіўся бы значна лепш, чым дзяржава.
Ну, хто не ризикує, той не живе на Канарах, правда? Між тим, Чамусь мы з вами не живем на Канарах. мабуть, мало ризикуємо. Мало Нам ще ризикуємо. далеко просто до пенсії, Так. хлопці. Я ў казино апошні раз гуляў у 2007 годзе. Так што пытанне такое, што рабіць чалавеку, які ўсё-такі пачынае задумвацца. Не так, як мы, а сапраўды пачынае задумвацца пра пенсію, што варта было б сёння прадпрымаць, і калі дзяржава прапаноўвае, напрыклад, сапраўды вось гэтай вышэйшай выплаты, эту сістэму, у якіх выпадках гэта можа быць вось, ну, такое прымальнае рашэнне, а ў якіх выпадках лепей все-таки адмовіцца ад гэтага? Ну, слушайте, белорусским громадянам я пропоновал бы, конечно, различивать только на себе. Ну, ці на близких. Чаму? Тому что все прапановы державы, ну, мы бачим, 13% падтрымалі прапанову, працуючых пенсионеров падтрымалі прапанову адмовіцца на нейкі час от пенсии, то остальные сказали не. Ну, напрыклад, Лукашенко, он же можа адмовіцца. Вось бы, І ён таксама беларус. Ось. А былі іншыя прапановы. То бок гадоў 5 таму была прапанавана сістэма на запашванне, калі дзяржава дадавала яшчэ грошы, калі ты кладзеш грошы свае ў пенсійны фонд, і яе падтрымалі з 4 мільёнаў працуючых там 15 тысяч чалавек. То бок агульная праблема, беларус не давярае беларускай дзяржаве. Што б яна не прапанавала, ён не давярае. Ён яе ведае ўжо 30 гадоў. Таму вось з пенсіяй гэта ваша асабістая справа. Як вы будете гэта рабіць? Ну, гэта, канешне, пытанне інвеставання і суадносін прыбытку і рызыкі, як заўжды. Так, ці можна взять свае грошы, укласці у, не ведаю, у фонды, у акцыі там амерыканскія, разлічваць, што яны вырастуць на 3 разы, і можна пацеряць гэтыя грошы, страціць. Таму, канешне, класічныя спосабы назапашвання на пенсію гэта адкладанне грошай у устойлівай валюце ці ўкладанне іх у нерухомасць. І ў Беларусі ўсё яшчэ ў Мінску нерухомасць, нягледзячы на сённяшнія высокія лічбы, але яна ўсё яшчэ акупляльна. І таму я бы, калі б я быў у Беларусі, я б мысліў аб тым, як у гэтым напрамку рухацца, лепей мець, не ведаю, двухпакаёвую кватэру дзесь з цэнтру Мінску і разлічваць, што гэта будзе моя пенсія, чым разлічваць на агульнасць дзяржавы.